Окей, сябры. Урэшце рэшт. Давайте паглядзім, што там па відэа. Наколькі добры гук і ўсё астатняе. Напішыце, калі ласка. Напішыце, калі ласка, і я таксама пагляджу. Окей, сябры. Урэшце рэшт. Давайте паглядзім, што там па відэа. Наколькі добры гук і ўсё астатняе. Напішыце, калі ласка. Ой-ой-ой, што это напішыце, калі ласка, і я таксама... Что это такое? Наколькі добры гук і ўсё астатняе. Напішыце, калі ласка. Зараз як мне чуваць? Тест гаворым. Толькі ў сэрцы трывожным пачую за краіну радзімую жах. Вспомню вострую браму святую і ваякаў на грозных канях. Зараз я сам паслухаю, як я гучу. Зараз як мне чуваць? Тест гаворым. Что это такое? Пачую за краіну радзімую жах. Вспомню вострую браму святую і ваякаў на грозных канях. Даецца нормально. Сябры, напишите, калі ласка, як мне зараз чуваць. Пакуль збіраюцца людзі, 8 чалавек ужо падышло, растлумачу, чым выкліканая затрымка. Я сёння стрымлю з новага абсталявання, вы можаце гэта заўважыць па мікрафоне, і спадзяюся, у вас карцінка лепшая, чым была у папярэднія разы. Калі так, калі ўсё добра, калі нармальна выглядаю, калі ласка, напішыце, калі чуваць нармальна, тому што я ўжо стрыміў адзін раз гэтага мікрафона, пасярэдзіне стрыме прапаў гук, мне прыйшлося па новай пачынаць. Я так не люблю гэтыя ўсе тэхнічныя галаўнікі, я настолькі гэтым не разбіраюся, то ўсё цяжка, ўсё прыходзіцца засвойваць з нуля. Тому, калі ласка, напішыце, як бачна, чуваць і ўсё астатняе. Гук перыядычна знікаў. Оля, Амар на яме, вітаю вас таксама. Ну зараз што, знікае гук, не знікае. Вось апошнюю мою прамову напішыце, як з гукам, і будзе праходзіць да тэмы нашага стрыма. Я не ведаю, чаму ён знікаў, потому што мікрафон новы, ўсё мусіць быць тип-топ. Калі раптам не атрымаецца, то пераключуся на нейкі іншы аўдыё-дэвайс. Я спадзяюся, атрымаецца зрабіць у працэсе. Так. Так, мне подказывают, что гук знікае. Фу. Что бы это значило? Ладно, давайте паспрабуем переключиться. Переключиться на гук, які не будзе знікаць. Canon Digital Camera. Окей. Як зараз чуваць? Скажите, сябры. Мне кажется, трэба пацішэй зрабіць. Мне так падаецца. Вось. Як зараз, скажите, калі ласка. Гук кепска ўжо бачу. Так, зараз. Як зараз, скажите, калі ласка. Ну, ось зараз відаць па ўсім, што нармальны ўжо гук. Ну, як нармальны? Канешне, ўжо не такі крышачку рэха прысутнічае, але ладно, будзем гэта наладжваць у наступны раз. Бачыце, хто ж ведаў, кандэнсер, мікрафон нібыта нармальны, мусіць працаваць. Вот тут бачыце, тады мы это прыбярэм, нам тут это і не трэба. Вось это шпака гэтага. Так, як з падводнай лодкі. Ну, пакуль што так. Зараз, ведаеце, паспрабуем яшчэ, не будем здавацца. Подключим зараз микрофон петличку. Дякую вам за терпение, калі ласка. Если вы думаете, что я сегодня день лынды бил, то это не так.
Я фактычна з самага ранку, як о 6 ранку прачнуўся, як пачаў рыхтавацца да гэтага стрыму. Спачатку узяўся за тэхнічную, за сэнсавую частку, так? Так, где ён? Так, это не той. Спачатку взялся за сэнсавую частку, а потым ужо за тэхнічную. Вось, калі сэнсавая у меня прайшла досыць лёгка, таму што асабліва нічога сёння на гэтым тыдні такога звышнатуральнага не здарылася, то з тэхнічнай стала... Вот, блин, где моя петличка? Что ты будешь робить? А, вот, все, нашел. Ось. І я калупаўся з гэтымі наладамі, з гэтымі драйверамі. То оно бачыць, то не бачыць. Карацей, жесть. Давайте паспрабуем петличку. Раз уж мы такія працэсы, яшчэ раз дзякую всім за цярпенне, хто не збег, не спужаўся цяжкасцей на нашым шляху. Зараз будем глядзець, як будзе гук цяпер. Переключаем у OBS Studio. Так, пам-парам-парам. Аудиоконтроллер. Вот это, опс. Вось. Угу, не бачыць, походу. Давайте поглядим. Не бачыць, походу. Так, чакаем, паспрабуем так. Вось, я так разумею, зараз мусіць быць нормально. Там уже зато 17 чалавек набегла, уявляеце себе, конечно, это цікавей, чым палітычная аналітыка. Так, давайте зараз, все, фінальная спроба. Вось, я так разумею, зараз мусіць быць нормально. О! Дык было ж усё ок, цяпер гук знік. Вось зараз, здаецца, ў парадку все, правильно? Напишите, калі ласка, як зараз гук, але мусіць быць уже нормально, прынамсі я себе нормально чую. Вось, ну і картинка, здаецца, таксама ок. Крышачку света можна будзе прыбраць з боку, але гэта ўжо наступным разам зробім. Так. Все, пишут люди добра. Все, дякую вам великі яшчэ раз. Ну что, сябры, все, першае, колькі там хвілін мы фігнёй прастрадалі, но это тэхнічныя моменты, гэтага не ўнікнуць, таксама, на жаль, все в працэсе навучання. Як бачыце, прафесійных гукааператараў у мяне няма, прафесійных этих самых спецыялістаў па святлу таксама, таму прыходзіцца ўсё асвоiваць самому. І швец, і жнец, і на дудзе ігрэц. Дарэчы, ёсць беларускай аналаг гэтай прымаўкі, я яго забыўся, на жаль, зараз. Ну што, пачынаем. 18 чалавек нас глядзіць. Дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў. Значыцца, тыдзень сёння быў такі не вельмі багаты на падзеі, але тое сё ёсць за што зачапіцца. Як звычайна, мы з вами спачатку пройдземся па навінах, якія вы маглі прапусціць, але якія тым не менш важныя для разумення сітуацыі. Потым мы пагаворым пра кібервайну, якую беларускі рэжым вядзе супраць беларушчыны, фактычна супраць самой Беларусі, супраць народа і інтэлектуальных, культурных ініцыятываў, якія дзейнічаюць у эміграцыі. Распавядзем, як гэта робіцца, якія
мы можам зрабіць з гэтага высновы, якім чынам мы можам гэтаму супрацьстаяць, як будучы ў Беларусі, так і ў эміграцыі. Ну і, канешне, паралельна я буду адказваць на вашыя пытанні, у каго ёсць пытанні, гатоўце іх загадзя, будем все разжоўваць і разбіраць. Паехалі. Куба пачынае раздачу зброю цывільнаму насельніцтву. Як вам такая навіна? Гэта адбываецца на фоне паведамленняў аб разгортванні ўзброеных сілаў ЗША паблізу вострава. Дзяржаўныя установы Кубы, як паведамляецца, амерыканскія СМІ паведамляюцца з пасылкай на венесуэльскія СМІ, пачалі абмяркоўваць унутры аператыўныя пытанні аб умовах, як дзейнічаць у сітуацыі вайсковага часу. Такім чынам можна зрабіць выснову, што кубінскі ўрад рыхтуе апалчэнне накшталту таго, як у Лукашэнкі тэрытарыяльная абарона, для таго, каб чыніць супраціў мажліваму ўварванню ЗША. Ну, я не буду зараз казаць пра перспектывы гэтага супраціву, да, што там у Гачавеса, у Мадура была нашмат большая падтрымка ў Венесуэле, яго гэта не выратавала, і чамусь мы не бачым, колькі ўжо паўгады больш прайшло з моманту перавароту у Венесуэле, штосьці мы не бачым партызан з венесуэльцаў, якія бегалі па лесах, па джунглях і змагаліся з амерыканскімі акупантамі і калабарацыйнай урадам гэтай Сесіліі Флорес, или как ее там, забыл, вылетел з головы новая, не, Сесілія Флорес, по-моему, жонка Мадура, гэтай вылетела з головы прозвішча новай кіраўніцы Венесуэлы. Нема такога, правильно? Я думаю, што на Кубе гэта таксама не будзе, і больш за тое, маё меркаванне такое, што они хутчэй за ўсё раздаюць зброю не ўсяму насельніцтву запар, а сваім лаялістам, то бок гэта перш за ўсё дзяржслужачыя, мажліва паліцыянты, члены ўрадавай партыі і гэтак далей. Таму што раздаць зброю усім грамадзянам ва ўмовах, калі перыядычна знікаюць прадукты з паліцаў, калі адбываюцца блэкаўты, ну гэта такі рызыкоўны крок, правда, з боку дзяржавы. Ну ніхто на гэта не пойдзе. Дзяржаўны дэпартамент ЗША абвясціў пра ўвядзенне новых санкцый супраць шэрагу юрыдычных і фізічных асобаў, датычных да закупак зброі вайсковага абсталявання для іранскай арміі. Цікава, што згодна з афіцыйным прэс-рэлізам Дзярждэпартамента ключавым пасярэднікам у адной з буйных зброевых схем выступала зарэгістраваная ў Беларусі фірма Armory Alliance. Каб абысці санкцыі, пастаўкі зенітных ракет з Кітаю ажыццяўляліся у якасці пры пасярэдніцтве вось гэтай фірмы. Пускаюць, то бок яны свой экспорт праз трэція краіны, у дадзеным выпадку праз Беларусь. Нагадаю, што ў сакавіку месяца Трамп працягнуў дзейнасць персанальных санкцый супраць асобаў з беларускага рэжыму таксама. Такім чынам, сяброўства сяброўствам, здзелка здзелкай, а санкцыі працягваюць уводзіцца, хай так, ускосна, хай невялічкія, але адны снімаюцца, другія, бачыце, не забываюцца уводзіць, асабліва калі это датычна Ірана, ніхто там не будзе глядзець на Лукашэнку і наколькі з ім плануецца ці не плануецца сяброўства. Проста здзяйсняюць свае мэты знешнепалітычныя і ўсё. Таксама добрая навіна, па выніках 25-го года выплаўка сталі ў Расіі скарацілася да найніжэйшага ўзроўню за 15 год. Унутранае спажыванне сталі пры гэтым упала ў мінулым годзе, увага, на 14%, а толькі ў першым квартале гэтага года яшчэ на 15%. Ну, прычыны санкцый, скарачэння попыту ўнутры краіны, бо, вядома, сыходзяць інвестары, ўжо сышлі ўсе, хто толькі мог, і пераарыентацыя прамысловасці выключна на вайсковыя замовы. Скарачэнне большасці экспартных рынкаў таксама. ЗША забілі авіаударам Эктана Густенфорда Герера Флореса, кіраўніка наркакартэля Тренде Арагуа венесуэльскага. Паглядзім відэа, як гэта адбылося. Вось такім чынам ЗША вырашае праблемы нацыянальнай бяспекі, і дзесьці мне это падабаецца. Нагадаю, што усе наркакартэлі былі абвешчаны Трампам тэрарыстычнымі арганізацыямі, і, в прынцыпе, гэта адзін з тых момантаў, дзе я бы з Трампам згадзіўся, таму што вось. І як паведамляе Southcom, паўднёвае камандаванне ўзброеных сілаў ЗША,
Прэзідэнт сказаў, што гэтая акцыя была здзейснена ў шчыльным, цытата, у шчыльным узаемадзеянні з нашымі сябрамі ў Венесуэле. Увогуле, вот эта трэнды Арагуа пачыналася як банда, турэмная банда ў Венесуэле. Потым ейны кіраўнік развіў да аднаго з буйнейшых наркакартэляў. Без усялякага сумневу, канешне, было ўзаемадзеянне між новымі венесуэльскімі ўладамі і паўднёвым камандаваннем ЗША і ЦРУ, бо раней гэты Герера Флорес відавочна, улічваючы агульнае рэномэ і род заняткаў венесуэльскай верхушкі мадурыстаў, ён безумоўна быў карысным такім чуваком для венесуэльскай дзяржаўнай эліты, якія з ягонай дапамогай і сумесна з ім зараблялі мільёны долараў на какаіне, на экспорце какаіна ў Злучаныя Штаты. Ну а потым, калі кан'юнктура змянілася, уже прыйшла новая кіраўніца, якая вымушана супрацоўнічае з ЗША, яны проста здалі яго амерыканцам і амерыканцы яго ліквідавалі. Ну, то бок, такая незайздросны лёс такі чалавека, які пры будь-якой уладзе, асабліва пры аўтарытарнай уладзе, гуляе нейкія брудныя гульні з дзяржавай. Я б такую выснову зрабіў для сябе і ўвогуле для ўсіх, што з аўтарытарнымі дзяржавамі лепей не іграць у гульні, бо яны заўсёды гуляюць не па правілах. Сёння ты карысны, цябе карыстаюць, заўтра цябе здалі, як толькі кан'юнктура змянілася. Гэта я кажу для ўсіх, хто зараз супрацоўнічае з беларускімі сілавікамі. Рабіце выснову для сябе на прыкладзе Эктана Густэнфорда Герера Флореса. Так, далей, што наконт мабілізацыі ў РФ, я это абяцаў у анонсе. Такія цікавыя навіны паступаюць, но я думаю, вы все ведаеце аб блакіроўцы Тэлеграма у Расійскай Федэрацыі, і дагэтуль яго, здаецца, не разблакавалі. Многія гавораць, і гэта мае, на мой погляд, вялікія падставы пад сабой, што заблакаваны ён быў менавіта пад будучую мабілізацыю ў РФ, чтобы пакінуць толькі афіцыйны пункт гледжання на ўсе пытанні падчас гэтай самай мабілізацыі. І вось яшчэ такія навіны прыходзяць. Прэзідэнт Расіі падпісаў указ, якім павялічыў штатную колькасць расійскай арміі да 2 399 000 чалавек. З іх 1,5 мільёна гэта будуць непасрэдна вайскоўцы, астатнія гэта абслуга. Яшчэ 12 чэрвеня Пуцін заявіў, што ўжо на сёння супраць Украіны ваююць больш за 700 000 расійскіх вайскоўцаў. Для чаго яшчэ трэба павялічваць штатную колькасць арміі, як не пад правядзенне будучай мабілізацыі, ну, мне складана зразумець. Проста рабіць гэтыя пустыя лічбы, я думаю, сэнсу асаблівага няма. І гэта ўжо другое у гэтым годзе павелічэнне расійскага войска. У сакавіку Пуцін давёў ягоную колькасць да 1 502 000, а да пачатку паўнамаштабнай вайны быў всего 1 мільён чалавек. І яшчэ такая навіна ў капілачку. Высокапастаўленыя прадстаўнікі расійскай улады ўпершыню за доўгія месяцы адзін за адным, як па камандзе, пачалі абвяргаць чуткі пра масавую мабілізацыю. У чацвер, прынамсі, аб тым, што патрэбы ў мабілізацыі нібыта няма, у інтэрв'ю RTVI заявіў Андрэй Клішас, гэта кіраўнік камітэта Савета Федэрацыі па дзяржбудаўніцтве і заканадаўстве. Я ні разу не чуў, каб адказныя асобы, у меня дастаткова паважаныя і аўтарытэтныя суразмоўцы, абмяркоўвалі такога кшталту сцэнарый, маецца на ўвазе мабілізацыя. 2 чэрвеня пра тое, што новая мабілізацыя немэтазгодная, заявіў член камітэта Думы па абароне Віктор Собаляў. Ну а яшчэ 30 сакавіка пра адсутнасць планаў на будь-якую мабілізацыю казаў прэс-сакратар Пуціна Дмітрый Пескоў, а за некалькі дзён да яго Дмітрый Медведзеў. Я думаю, тут цалкам можа спрацаваць такая заведзёнка, што калі дзяржаўныя асобы штосьці вельмі зацята адмаўляюць, кажуць, што гэтага ніякім выпадку не будзе, то, значыцца, хутчэй за ўсё гэта будзе. Для таго, каб грамадства заспець зненацку, і больш за тое, не трэба забывацца, што гэта яшчэ і дэзінфармацыя перад той жа Украінай, то бок спробу гуляць на інфармацыйным поле, каб свайго вайсковага саперніка таксама дэзінфармаваць. Вось. Ну і зараз па сітуацыі з Іранам. Паслядоўнасць падзеяў на наступным тыдні была такая. Іран, значыцца, збіў амерыканскі верталёт Апача, які патруляваў Армузскі праліў. Дарэчы, усе жывыя засталіся.
Пасля чаго Трамп сказаў, што мы адкажам жорстка, і сапраўды адказалі. Нанеслі амерыканцы цэлы шэраг удараў па востраве Кешым, па Тэгеране, радыёлакацыйныя аб'екты, армейскія аб'екты, склады з ракетамі і па іншых кропках у іншых гарадах. Пасля чаго Трамп сказаў, што вось, если вы не подпішаце з намі пагадненне, мы вас разнесем у шчэпкі. Ну, это все чулі ўжо не адзін раз. Разнесем. Пасля чаго ён заявіў, што пагадненне з Іранам ужо блізка, а Вашингтон Пост, по-моему, калі не памыляюсь, кажаце, хтось, CNN. CNN падлічылі, што з пачатку вайны з Іранам, з пачатку аперацыі гэтай Epic Fury, Трамп ужо 38 разоў сказаў, што яны блізкія да падпісання здзелкі. Практычна гэта навіна ходзіць па кругу, раз за разам. 38 разоў. І зараз ён сказаў, што мы да выхадных абавязкова падпішам. А калі вы не падпішаце здзелку на нашых умовах, то мы вам устроім. І вы бачыце, што Тэгеран нічога не імкнецца падпісваць. На самом деле, то, што зараз адбываецца, тут я ўжо проста не магу маўчаць. Я разглядаю гэта так, што Іран проста насміхаецца над ЗША. Яны проста іх, калі так лукашэнкаўскай мовай выражаючыся, нахілілі ўжо і працягваюць нахіляць. А па-чалавечы, яны іх проста абыгрываюць на дыпламатычным і інфармацыйным поле ушчэнт. Я не памятаю, на маёй памяці такого не было, каб на знешнепалітычнай арэне хтосьці так прыніжаў ЗША. Так працягла, так відавочна на вачах усіх міжнародных актараў. Таму што яны проста то абяцаюць, потом просто берут, не приезжают на перамовы. То говорят, да, мы заключим сделку, а потом выставляют такие умовы, которые, відавочна непрымальныя для США. То бок відавочна яны гатовыя цярпець гэтыя страты, іх яшчэ не давялі да таго краю, дзе яны б сталі на калені і запрасілі б міласці у больш моцнага гульца, у США, у Ізраіля ў дадзеным выпадку. Не давялі іх да таго стану. А Трамп па нейкай прычыне не хоча гэтага рабіць. Я не буду зараз фантазаваць чаму. Тым не менш, ён пакінуў гэту праблему ў такім падвешаным стане і не туды, і не сюды. Ужо нават рынкі нафты перасталі рэагаваць на ягоныя заявы. Не падымаецца, не падае амаль што кошт нафты пасля гэтых заявах аб тым, што мы разбабім Іран, ці наоборот, аб тым, што мы заключым з ім здзелку. Гэта гаворыць, конечно, падзенне прэстыжу США на міжнароднай арэне, гэта робіцца відавочна для ўсіх. Мне асабіста гэта не падабаецца, мне не падабаецца, калі заслабляецца заходні свет, калі вось такія аўтарытарныя рэжымы, маньячныя, людажэрныя, пачынаюць паказваць усім відам, што мы проста будзем рабіць, што хочам, і нічога вы нам не зробіце. Мы будзем проста самую магутную краіну ў свеце вось так вось нахіляць, здзекавацца перад усімі і далей выставляць усіх на пасмешышча. Мне гэта не падабаецца, конечно, але нічога не магу зрабіць у гэтай сітуацыі. Ось літаральна учорашняя навіна. Учора позна ўначы Центком, гэта цэнтральнае камандаванне ЗША, паведамілі, што збілі 2 беспілотнікі іранскія. А Трамп заявіў, што злітыя у СМІ дэталі дамоўленасцяў з Іранаў не маюць нічога агульнага з рэчаіснасцю. Маўляў, Іран іх перакруціў. Тое, што яны злілі фейкавым навінам, цытата, не мае нічога агульнага з умовамі, якія былі ўзгодненыя ў пісьмовай форме. Карацей, працягваецца такая вялацекущая пакуль што вайна. Паглядзім, чым гэта скончыцца. І ўжо многія рэспубліканцы пачынаюць крытыкаваць Трампа за тое, што не можа вырашыць сітуацыю ні ў адзін, ні ў іншы бок, не заключыць мір на прымальных умовах, вывесці гэты узбагачоны уран, разблакаваць Армузскую протоку, прыбраць адтуль міны. Гэтага он не можа дабіцца ад Ірана в дыпламатычнай сферы. А ў вайсковай сферы ён таксама не прадпрымае дастаткова рашучых крокаў для таго, каб скінуць гэты рэжым і паставіць там, паспрыяць прыходу да ўлады кагось больш лаяльнага. Не хоча ахвяраваць, мажліва, жыццямі сваіх салдат, не хоча ахвяраваць бюджэтамі Пентагона. Не ведаю дакладна прычыну, магу толькі здагадвацца. Вось. Па гэтым блоку ўсё. Далей у нас ідзе кібервайна па раскладзе. Паглядзім, што у нас у чаціку. Так. Все пішуць добра. Давай сёння без палітычнай аналітыкі. Не ведаю, як атрымаецца.
Не барака, вы ж так не пугайце, гук знік на 3 хвіліны. А ўсіх, здаецца, есть. Так, 21 чалавек наглядзіць. Вітаю ўсіх, хто далучыліся. Дзякуй, вы прапусцілі самае цікавае, як я калупался з гукам, разбіраўся, каб ён працаваў нормально. Сябры, нагадаю, што вам можна, калі вы хочаце. Я б вельмі хацеў, каб вы мяне падтрымалі. Ёсць у версіі Patreon, ёсць PayPal, крыптавалютныя гаманцы, ўсё в апісанні. Калі вам падабаюцца мои стрымы, калі вы хочаце, каб наше слова чулі больш людзей, калі ласка, зрабіце донат. Мне гэта вельмі патрэбна. Можете разовы, можете подпісацца на пастаянцы. Хто не можа зрабіць донат, не хоча па нейкай прычыне, калі ласка, паставце мне лойс, там, дзе вы глядзіце гэты стрым, і скіньце спасылку, падзяліцеся спасылкай з сябрамі, напішыце камент пасля таго, як паглядзіце яго ў запісу, калі ласка, таму што не вельмі любіць YouTube прасоўваць беларускамоўныя відэа. Я гляджу там у некіх ютубераў, хто стрыміць на расейскай мове, у іх нашмат больш праглядаў, выходзяць на больш шырокую аўдыторыю. Я лічу, што беларусы маглі б, хацелі б глядзець на беларускую мову. Тут справа не столькі ў беларусах, толькі ў тым, што YouTube это ўсё піхае у нізы рэкамендацыі, асоба не падае ў рэкамендацыі відосы на беларускай мове. Таму вы можете гэтаму дапамагчы, паставіць лайк, падзяліцца і гэтак далей. Толькі глядзіце, калі вы ў Беларусі, будьце асцярожныя. Так. Давай лепш абмяркуем, дарога піша, стан беларускай блогасферы і твоё бачанне, куды ўсё рухаецца. Давай, Валер, задай больш канкрэтнае пытанне, таму што так очень шырока будзе размаўляць, і я напишу, распавяду сваё меркаванне на гэты конт. Так, кібервайна. Глядзіце, што адбываецца ў нас. Адзін за адным зведалі DDoS-атакі, досыць буйныя, досыць прафесійныя, беларускія розныя ресурсы, онлайн-ресурсы, якія не просто самі па сабе сайты, а прадстаўляюць цэлыя досыць буйныя ініцыятывы. Спачатку гэта платформа «Тры сланы». Падчас выбараў у каардынацыйную раду, я думаю, вы все гэта адсочвалі, глядзелі, што уклаліся нармальна для таго, каб пакласці гэтую платформу, спыніць галасаванне ў каардынацыйную раду. Потым атакавалі ўжо не DDoS, а просто была наўпрост хакерская атака, вычысцілі базу дадзеных інтэрнэт-бібліятэкі Камунікат.орг. Дарэчы, менавіта ў выдавецтве Камунікат выйшла моя кніга «Апавяданні з кішэняў», гарадзенская крытая ў імёнах і тварах. Вы можете купіць в Вільні ў краме Кропка альбо заказаць у інтэрнэт-краме Камароўка. Пра Камароўку гаворка. Якраз такі адбылася DDoS-атака і на інтэрнэт-краму Камароўка.орг, Камароўка.ком. Камароўка.ком, і яна пэўны час не дзейнічала, ці дзейнічала кепска, сайт быў вельмі запаволены. І раней таксама некалькі месяцаў таму падвергліся адным за адным DDoS-атакам сайты Еўрарадыя і Люстэрка. Павел Лібер гаворыць наконт атакі на «Тры сланы». Цытата. Што самае цікавае, тып гэтага трафіку, маецца на ўвазе гэтых, якія маюць на сваёй мэтай забіць каналы доступу да сайта, тып гэтага трафіку таксама пастаянна мяняўся. То бок, калі мы раптам бачылі нейкі паўторны патэрн, напрыклад, што трафік ідзе з пэўных дата-цэнтраў, і прымалі рашэнне пачаць адключаць гэтыя дата-цэнтры, то літаральна праз паўгадзіны набор гэтых дата-цэнтраў ужо змяняўся. І дадае, што кошт падобнай атакі можа складаць 150-200 тысяч долараў, бо ў яе залучаны вялікі дыяпазон IP-адрэсаў. Атака працягвалася яшчэ 2 дні пасля выбараў, што гаворыць аб тым, што нейкаму калектыву людзей заплацілі за працу ў пэўны адрезак часу. Яны працавалі ўжо тады, калі гэта па факце не мела сэнсу, проста адпрацоўвалі замову. Так. Адкуль гэта хакеры? Кітай ці Расія? Я думаю, тут толькі два варыянты, таму што наўрад ці што ў Беларусі свае такія магутнасці. Хутчэй за ўсё Кітай, Расія, так меркую. То бок, якія мы робім з гэтага назірання, абагульнення? Кінутыя, па-першае, вялікія рэсурсы для таго, каб знішчаць онлайн беларускія ініцыятывы за мяжою. Я зараз толькі пра онлайн працу, зразумела, што іх знішчаюць і з дапамогай агентурнай працы таксама, але гэта асобная тэма. Таму што 150-200 тысяч, нават
раз на месяц хотя бы даваць вось на одну буйную DDoS-атаку, ну, сябры, это нават для беларускіх сілавікоў гэта немалая лічба. Вось возьми кожны месяц выдаткуй по 150 тысяч долларов, это в рамках іхняга бюджэта гэта не копейки, ні для ААЦ, ні нават для КДБ. Другі момант, гэтая барацьба, яна нероўная. То бок відавочна, што ў дзяржавы рэсурсаў нашмат болей, а у нас хаця хапае колькасці як чалавечага рэсурсу, у нас хапае імпэту, мажліва, інтэлектуальнага рэсурсу у нас хапае, але нас вельмі не стае арганізаванасці. То бок мы не можам, я маю на ўвазе зараз дыяспору, эміграцыю, мы не можам збіраць падаткі, з якіх мы маглі б ствараць вось такія вось структуры аператыўнага дзеяння, якія ствараюць карнікі. Мы не можам арганізавацца на такім узроўні, каб супрацьпаставіць сур'ёзны фінансавы рэсурс хаця бы вось гэтым вось спробам нас знішчыць. Таму што, ну, так, барацьба гэта вельмі нероўная. Яшчэ цікава, і это самае галоўнае для нас, пачаму я так і назваў стрым, што барацьба вядзецца зараз ужо на гэтым этапе не з апазіцыяй і не з палітычнымі супернікамі. Барацьба вядзецца з альтэрнатыўнай культурнай прасторай. Яна ідзе не на знішчэнне апазіцыі рэжыму, а на знішчэнне беларушчыны як такой. То бок гэта вайна пераважна ў полі наратываў, у дыскурсіўным поле, вайна вакол сэнсаў. Я лічу, што вельмі важна гэта ўспрымаць менавіта так. Не як проста вайну Лукашенка супраць Ціхановскай, альбо там БЧБ супраць чырвона-зялёных. Не, гэта менавіта это нашмат шырэй, чым палітычнае супрацьстаянне, это супрацьстаянне культурнае і супрацьстаянне каштоўнаснае. Увогуле, трэба разумець, што беларускі рэжым здесь цалкам на 100% выконвае ідэалагічную і палітычную замову рускага міра. А рускі мір, ён увогуле традыцыйна ваюе культурнай зброяй перш, чым летальнай. То есть эта фраза, спачатку прыходзяць руская мова, а потым рускія танкі. Яна ж, гэта не фігура мовы, яна не просто так взялася з галавы, гэта взялося з гісторыі. Гэта як яно было заўсёды насамрэч. Тут варта працытаваць Отто фон Бісмарка, якога цытату вось гэту вельмі любіць цытаваць Владзімір Пуцін. Войны выйграюць не салдаты і генералы, а школьныя настаўнікі і прыхадскія святары. Разумееце, аб чым гаворка? То бок, для таго, каб выйграць вайну, неабходна унятрыць сваю сістэму каштоўнасцей і свой культурны код у дастатковую колькасць людзей і унятрыць яго дастаткова трывала. Таму што, не зрабіўшы гэтага, ты не мабілізуеш дастатковую колькасць людзей на вайну. А зрабіўшы гэта яшчэ і з хаця бы нейкай часткай насельніцтва суперніка, ты ўжо выйграў. Што і робіць Расія? Скажыце мне толькі, чаму Пуцін гэта разумее, а многія беларусы, нават, прабачце, тыя, которые себе свядомымі лічаць, да гэтага не усведамляюць. Прыкладам тут прывяду, каб не быць галаслоўным. Вось недавно у меня здарылася такая сітуацыя. Я ў Вільні жыву і часам езджу ў таксоўках, і калі у кіроўцы таксі грае у машыне расійская папса, я ставлю ему, ну, потым тут прилажуха такая, яна прапануе аўтаматычна ацаніць паездку, то бок паставіць 1 ці 5 зорачак і напісаць каментар, калі хочаш. Я адразу ставлю гэтаму чалавеку 1 зорачку і пішу яму каментар, што так і так у салоне, не ему дакладней адміністрацыі салоне грала руская папса. І вось напісала аб гэтым посту ў Фейсбуке, я говорю, я раблю так і так, калі ў салоне грае руская папса, і раю ўсім рабіць гэтак сама ж. Відавочна, чаму я так раблю, правда? Для того, каб вот эта расейшчына, маскоўшчына была зжытая з публічнай сферы. Дадому у себя, чувак, слухай ты што хочаш, мне не шкада. Но на 5-й год вайны, гарачай вайны, так, слухаць музыку дзяржавы-агрэсара ў публічнай прасторы, нават не спытаўшыся свайго пасажыра, хоча ён слухаць ці не хоча, да яшчэ слухаць гучна, як это ў мяне было. Гэта не ок, гэта ненармальна не з пункту гледжання чалавечых правілаў прыстойнасці ўзаемнай павагі, а не з палітычнага пункту гледжання, так? Таму што Літва сама фактычна знаходзіцца ў стане вайны, як і ўся ўсходняя Еўропа, ў стане гібрыднай вайны. І добра, што в Украіне разумееце, што яны ў стане вайны, але для таго, каб ім зразумець, ім прыйшлося ўступіць у гарачую фазу. У Літве таксама частка палітыкаў разумее, а частка не. Разумееце, і гэта не можна нармалізаваць. І руская папса заўсёды была, як і ўся руская культура, заўсёды была інструментам прасоўвання рускіх наратываў. Вы
не здзівіцеся, калі даведаецеся, што большасць людзей, якія ў краінах Еўропы сімпатызуюць РФ, сімпатызуюць Пуціну, яны выраслі на міфе аб вялікай рускай культуры, который вельмі старанна прасоўваецца ў Германіі, у Францыі, яны яго вельмі любяць, разумееце? Толстой, Достоевский, ну а кому попроще, тем, значит, русская попса, русские фильмы и все такое. И особливо гэта датычна вось рускамоўных камьюніці ў Літве, ў Латвіі. Яны реально, каб вы ведалі, на якім узроўні дзяржава падтрымлівае вось гэтую поп-музыку, поп-культуру расійскую і яе распаўсюджвання за межы Расіі. Гэтыя все радыёстанцыі, якія транслююць вот эту расійскую попсу, гэтыя прэміі, якія выдаюцца, гранты, якія выдаюцца на прасоўванне расійскай культуры, все гэта працуе на расшыренне расійскай сферы ўплыву. І калі я магу зрабіць хаця б сама малейшае дзеянне, каб гэтае пашырэнне прыбіць, скараціць, так, паставлю я там нізкі рэйтынг, яшчэ 10 чалавек так зробяць. Глядзіш, возьмуць на планёрцы там і скажуць всем кіроўцам таксі, не ўключаць рускую попсу, включыце штраф. Ужо дасягненне, правда? И что вы думаете? Я написал этот пост в Фейсбуку, мне прилетело... Я думал, зараз вылезят, ну, вот эти хорошие русские, да, россияне, которые живут в Литве, которые сбежали от путинского режима, и скажут, о, не все русские такие, ты там русофобия, бла-бла-бла. Нет, вылезли белорусы, многие из них писали на белорусской мове, хтосьці с образами. Приходит там некая женщина, пачинае мне там лаять меня, ну, там, ображать. А, ты там стукач, какие-то такие слова, уявите себе, мне такое пишут. Хтосьці с насмешками, ой, их борьба, ой, назмагался. Иди вот в Украину на фронт, в окопы, а не тут оценки ставят. Понимаете, вот такие люди пишут, они вообще не дупляются, понимаете. И я разумею, что многие наши белорусы, якія там живут реально в Вильне, в Варшаве, яны за 5 год, яны так и не зразумелі, что такое Россия, што уяўляе сябе рускі мір, і як ён прасоўваецца, і ў чым ягоная галоўная небяспека. Разумееце, калі вас прыйдуць давіць гусеніцамі, или прыйдзе русский солдат вам в дом, вас заб'е, згвалціць і адрэжа вам канечнасці, это уже фінальная стадыя, гэта ўжо канец будзе. Ну, пачынаецца ўсё з расійскай музыкі і з міфа о великай рускай культуре. Разумееце? Як можна гэта не сказаць? Чаму я гэта зразумеў, а вы, ну это я зараз звяртаюся да гэтых каментатараў, якія там сапраўдны вір абурэння было у меня в каментах, это ж не адзін, не два чалавека, это не боты, это беларусы. Чаму я гэта разумею, а вы не разумееце? Это вельмі мне было дзіўна пабачыць, такая зашоренасць, абмежаванасць у людзей. Бачу, што да многіх дагэтуль не дайшло, што адбываецца, людзі они лічаць, што вось расійская армія захопніцкая, гэта дрэнна. Ну а в цэлым расійская культура ок. Не, так не працуе, яно все працуе ў адной звязцы, тым больш зараз, тым больш падчас вайны. Калі вся вот эта вот попса, яна служыць інструментам прасоўвання расійскіх наратываў, да нават проста расійскай мовы. Это ўсё ідзе ў плюс Пуціну, все ідзе ў плюс агрэсіі. Недарма Літва, Латвія паступова, крок за крокам, вельмі павольна, але упарта выціскаюць расійскую мову з агульнага ўжытку. Я сам, для мяне гэта на побытам узроўні дыскамфорт, таму што я яшчэ літоўскую не настолькі добра ведаю, каб ёй абыходзіцца. Я час ад часу пераходжу на расійскую, таму што відавочна беларускую не ведаюць большасць літоўцаў. Для мяне это дыскамфорт, але я все роўна падтрымліваю гэтыя крокі. Я лічу, гэта трэба рабіць, і хай робяць далей. Беларусы, на жаль, многія дагэтуль не разумеюць. Я вось размаўляў быў 2017 год, маладзёны ў Каўнасе, з якімі я вучыўся у ВДУ разам. Я іх пытаюся, так як на ваше атачэнне на літоўцаў маладых паўплывала вось гэта вся сітуацыя, ну, 14-15 год, вайна, ДНР, ЛНР. Яны кажуць мне, ведаеш, раней сімпатызаваць Расіі гэта было ў нашых колах ок, сярод моладзі, так, літоўскаязычнай, ну, звычайнай моладзі. Размаўляць штодзённа па-расійску гэта было ок. І слухаць расійскую попсу таксама было ок. Зараз гэта стала сярод нас ненармальна. Гэта мне сказалі канкрэтна маладзёны, тады там 20-21 год, з Каўнаса, хлопцы маладыя. Вось так. Людзі разумеюць, што кэнселінг рускай культуры гэта умова выжывання іхняй нацыі.
І я абсолютно не супраць, каб расійцы, я нічога не маю супраць любого расійца апрыёры за то, што яго пашпарт РФ. Правда, он же не выбіраў, якой краіне ему нарадзіцца, правда. Я не маю нічога супраць, каб апазіцыйна настроеныя расійцы развівалі сваю культуру, стваралі альтэрнатыўныя гульты там у апазіцыю Пуціну, рускаму міру і гэтак далей, гэтак далей. Цудоўна, рабіце. Но мы мусім трымацца ад расійшчыны падалей. У вас свой шлях, мы вас паважаем, я маю на вас зараз хорошых рускіх, мы вас паважаем, мы жадаем вам нават поспеху, але ў нас свой шлях. Вось, гэта, што я хацеў взять такі больш шырокі кейс, шырокае кола пытанняў падняць у межах таго, што рэжым беларускі, ён вядзе, на жаль, антыбеларускую, вось, прабачце за такую тавтологію, везе антыбеларускую палітыку. Это гаворка не аб знішчэнні какой-то нейкай апазіцыйнай групоўкі канкрэтнай, гэта гаворка аб знішчэнні беларушчыны ў цэлым, аб падпарадкаванні Расіі, падпарадкаванні Расіі і культурным імператывам рускага міра, чаго мы, канешне, дапусціць не можам. Што мы можам гэтаму супрацьпаставіць? Першае і самае галоўнае, буду паўтараць, пераходзіць на беларускую мову. Сябры, многія нацыі, якія былі ў каланіяльным стане, гэта і Чэхія, якая была пад Прусіяй, пад Германіяй, гэта і Польша, якая была пад расійскай імперыяй, яны захавалі сваю нацыянальную ідэнтычнасць выключна дзякуючы таму, што размаўлялі на сваёй роднай мове ў сем'ях. Яны захавалі сваю родную мову, хаця у грамадскім ужытку яна была забаронена, яны прасоўвалі, размаўлялі ёй у сем'ях. Таму, як бы не было цяжка, як бы не было мала мажлівасцяў для палітычнага супраціву, ніхто не замінае чытаць кнігі на беларускай мове, глядзець беларускамоўны контент, збірацца 1, 2, 3, 5 чалавек, паглядзець фільм на беларускай мове. Ёсць цудоўныя сайты, кінакіпа, просто загуліце кіно па-беларуску, паставіць сабе беларускамоўную раскладку на ўсе дэвайсы і ўрэшце рэшт перайсці на беларускую мову самому. У каго ёсць такая мажлівасць падтрымаць грашыма беларускія ініцыятывы, а калі няма грошаў, хаця бы падтрымайце удзелам. Ва многіх ініцыятывах патрэбныя валанцёры, патрэбныя дапаможнікі. Хто можа, перакладае фільмы, перакладае кнігі на беларускую мову. Ніхто за нас гэтую працу не зробіць. Гэта мусім мы ўсе рабіць кожны па крупіцах для таго, каб захаваць беларушчыну, і ў патрэбны момант нас была крытычная колькасць, і мы былі ў належным фізічным і маральным стане для таго, каб гучна сказаць сваё слова ў гістарычным працэсе. Калі мы гэтага слова не скажам, за нас яго скажуць іншыя. І вынік гэтага будзе для нас вельмі прыкры. Але мы гэтага ніколі не дапусцім, будзем змагацца за сваю мову, за сваю культуру, за сваю Беларусь. Вось што я хацеў сказаць, а зараз вашыя пытанні. Так, дарога. Мы маем факт падзення зацікаўленасці людзей палітычнай тэматыкай. Што рабіць блогерам? Спрабаваць зацікавіць людзей палітыкай? Як, чым менавіта? Альбо змяняць тэматыку і заваёўваць аўдыторыю? Я лічу, што змяняць тэматыку, гэта тое, што часткова раблю я. Я перасунуўся, як бачыце, крыху больш у тэматыку жыццёва-філасофскую часткова, а часткова культурніцкую. То бок, многія насамрэч робяць культурніцкую, гістарычную тэматыку, гэта чеснок, гэта будзьма беларусамі, заглянне сонца, і ў них, по-моему, нормально атрымоўваецца, збіраюць прагляды. Што сказаць, што людзі не цікавяцца іхнімі відосамі, цікавяцца, глядзяць і все. А чыстая палітыка, конечно, збірае не шмат праглядаў. Прычына абсалютна аб'ектыўная. Людзі бачаць, што яны не ў стане наўпрост паўплываць на палітычнае становішча ў краіне. Таму, канешне, паверце мне, як толькі пачнецца реальная варушняк у Беларусі, то бок будь то, крый Божа, вайна на нашай тэрыторыі, будь то, крый Божа, пратэст, прабачце, не то сказал, нейкі эканамічны крах ці нейкі, крый Божа, вайсковы пераварот з боку Расіі, ці, спадзяемся, пратэсты, вы пабачыце рэзкі ўсплеск цікаўнасці да палітыкі з боку беларусаў. Галоўнае, каб інтэрнэт у гэты момант не адключылі. Таму я для сябе абраў такую тактыку, часткова так я сунуў тэматыку, не адна палітыка, вы бачыце, фактычна пра палітыку у меня зараз адні толькі стрымы. Ось. І я думаю, все нормально будзе.
Так, дарога. Гэтае пытанне вынікае з больш шырокага. Праца з аўдыторыяй дзеля яе пашырэння і ўплыву на яе, каб што, якая мэта. Ну, я лічу ўсё ж такі, што працаваць трэба не толькі ў шыры, так, на тое, каб захапіць больш, але і ўглыб, для таго, каб нашыя наратывы, нашыя культурніцкія і каштоўнасныя нормы укараніць як мага глыбей у головы людзей, каб людзі ведалі, як ім дзейнічаць таксама ў стрэсавых сітуацыях, у крытычных сітуацыях, каб людзі сувыміралі сваё жыццё штодзённае з нашымі каштоўнасцямі, вось так хутчэй правільна. А гэтага ты не дасягнеш адным трэцам ці адным вірусным відэа ў тыктоку. Для гэтага трэба, каб людзі на нас падпісваліся, глядзелі нас рэгулярна, слухалі, што мы гаворым, падтрымлівалі беларушчыну, хрысціянскія каштоўнасці у іх как бы гуманістычным прачытанні, дапамагалі адзін аднаго, практыкавалі любоў да бліжняга, не хлусілі, давяралі адзін аднаму. Все тое, што я казаў у сваіх шматлікіх відэа пра давер. Вось каб гэта людзі практыкавалі, я лічу, і тут не столькі важны ахопы, хай мае там відэа глядзяць там ад 200 до 700 чалавек у сярэднім, так? Тут важна, каб у людзей водгук у сэрцы знаходзіла тое, што ты гаворыш. Так. Оля піша, не цяжка перакласці нейкую муйню на беларускую. Гэта былі не беларусцы, а лукашысты. Не зусім зразумеў, ну ладно. Так, Так. Я б таксама лупіла адзінку такому кіроўцу. Так, можа прапусціў будь-якія паведамленні. Ну і калі вызначымся з мэтай, наступнае пытанне. Хто з беларускай блогасферы, на твою думку, рухаецца ў кірунку гэтае мэты? Плённа працуе, на мой погляд, Ігор Лосік. Хто з такіх, калі браць прямо толькі блогераў, ну ось і Вулін, хоця я, прызнацца, нерэгулярна яго гляджу. Будзьма беларусамі, плённа працуюць, якасна працуюць, шукаюць новыя формы ўвесь час. Ну, вось так, пакуль што так. Так, дарога. Наконт надзвычайнай важнасці пераходу беларускую мову, падтрымання і пашырэння беларушчыны. Цалкам згодны, вельмі прыкра бачыць, як за мяжой беларусы вучаць замежнай мовы, сваёй усцяж цураюцца. Менавіта. Так, Ггуліна 7116. Як атэіст буду падтрымліваць вас да перамогі. Ну, дзякуй, насамрэч, абсалютна не страшна, калі вы атэіст. Галоўнае, каб вы былі добрым чалавекам і практыкавалі дабро. Канешне, мне было прыемна, каб вы былі вернікам, але калі вы не вернік, таксама добра. Бог дзейнічае ў вас, і Бог вас любіць, незалежна ад таго, вернік вы ці не. І ён натхняе вас і будзе жыць у вас і натхняць вас на добрыя справы, даць Бог. Так, сябры, дзякуй вялікі ўсім за ўвагу. Вось 30 чалавек нас глядзіць, нядрэнна. Калі ласка, пастаўце лайк, яшчэ раз нагадаю, не забудзьцеся. І хто можа, у кого есть мажлівасці і жаданне, зрабіце, калі ласка, донат. Гэта важна для таго, каб мог развівацца, каб больш людзей глядзелі наш канал, слухалі наше слово правды. Я вас усіх абнімаю. Дзякуй, што прыйшлі, дзякуй, што дачакаліся, сарян за тэхнічныя праблемы. Памятайце, што ў нас абавязкова ўсё атрымаецца. Не губляйце надзеі ніколі, не здавайцеся. Давайте разам штодзённа жыць свае жыцці найлепшым чынам для таго, каб прасоўваць беларушчыну, прасоўваць праўду і імкнуцца разам да лепшага жыцця, да якога мы абавязкова прыйдзем. Абнімаю вас усіх. Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь!